Жыццё Юрыя рэзка змянілася ў 1992 годзе, калі ён яшчэ студэнтам Брэсцкага тэхнічнага універсітэта вяртаўся з сельгасработ. У выніку аварыі Юрый атрымаў траўму галавы. Хвароба развівалася паступова, пачалі падводзіць зрок і ногі. Медыкі дыягнаставалі неўралагічнае захворванне. Так інжынер з чырвоным дыпломам і 20гадовым стажам універсітэцкага выкладчыка застаўся без працы. Гаворыць, год сядзеў дома, сумаваў, скардзіўся на лёс. Выйсце падказаў сябар, паклікаў разам з сабой у вучэбна-рамесны центр «Особливое жыццё», где працуют люди с психофизическими особливостями. Здесь у меня есть занятие, хоть какое, занятие. По сравнению с тем образованием, которое я получил, да, это не то, чему учился, но другого варианта нет. У меня вторая группа не рабочая, так что меня просто выкинули из жития-бытия. Здесь я хоть чем-то пригодился, здесь я что-то делаю. Здесь есть друзья просто, здесь те люди, с которыми я общаюсь. Вучэбна-рамесны цэнтр быў утвораны на базе грамадскага аб'яднання «Асаблівае дзяцінства» ў 2013 годзе. Зараз тут працуюць 20 чалавек з псіхафізічнымі абмежаваннямі, вырабляюць сувенірную прадукцыю, якую потым рэалізуюць на кірмашах і ў магазинах. Зрабіць поўнасцю гатовы выраб для іх вельмі цяжка, таму дапамагаюць інструктары, якіх у цэнтры няшмат. Каб лепш засвоіць навыкі, трэба больш спецыялістаў для сумеснай работы. Тады цэнтр выйдзе на новы ўзровень, кажа дырэктар. Норму обычного человека, конечно же, они выполнить не могут. На сегодняшний день есть такое в планах, чтобы открыть такую инклюзивную форму занятости, привлечь для работы здоровых людей, и может быть что-то из этого получится, и это может быть будет как одна из успешных форм работы с данной категорией людей. Кожны з іх адчувае сябе патрэбным, а праца іх дысцыплінуе. Стымулююць і грошы, хоць і невялікія. Мне нравится здесь. То, что я дома не сижу, а чем-то занят. Нравится то, что время быстро проходит, как я работаю, и что время быстро проходит. Еще мне нравится песни петь. Мне нравится петь, выступать. Да, потом там разбираем всякие синтепоны. Здесь ему нравятся специалисты, нравится, как занимаются с ним. Он старается, он прислушивается к специалистам. Они все добродушные, радостные. Цэнтр яшчэ толькі пачынае развівацца. Праблем хапае, прызнаецца дырэктар. Найпершая – адсутнасць уласных плошчаў. Арэнда каштуе немала. Дзякую, што некаторыя брэсцкія прадпрыемствы не застаюцца ў баку і дапамагаюць. Яны разумеюць, што людзей з падобнымі захворваннямі ў краіне немала, а кожны з іх мае права на нармальнае жыццё. Алена Пашкевіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».